Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі, а ў гэты час і ў гэты дзень мы звычайна абмяркоўваем гэтыя падзеі, гледзячы на іх праз гендерную оптыку, гендерную лінзу. А робім мы гэта, як звычайна, з гендернай даследчыцай, медыаэксперткай Ірынай Сідорскай. Добрый дзень, спадарыня Ірына. Прывітанне. Спадарыня Ірына, ёсць некалькі тэмаў, якія мы з вами запланавалі абмеркаваць, але я прапанаваў бы пачаць, з такой, можа быть, класічнай атрымліваецца нашай тэмы абмеркавання так званага года беларускай жанчыны, які аб'яўлены Лукашэнкам, але аб'явіць, а што для гэтага робіцца? Вось менавіта гэта і хацелася б абмеркаваць. Вось, да прыкладу, Лукашенко падчас віншавання ці ввогуле напярэдадні з нагоды 8 сакавіка звярнуўся да жанчынаў і сказаў, што, маўляў, калі там хтосьці будзе вас крыўдзіць, вы ж абавязкова да мяне, я ж вот тут абаронца не толькі суверэнітэта па канстытуцыі, але і жанчынаў па зову, оказывается, сердца відаць, і звяртайцеся да мяне праз TikTok, і ўсе пытанні вырашым. Як вы ўспрынялі гэты яго пасаж? Я ўжо ведаю, што не трэба давяраць словам Лукашэнкі, і, канешне, гэта папулізм, гэта такі вельмі выразны папулізм, і так я згодная з вами перад 8 сакавіка, калі ж трэба, як бы сказаць, як магчыма больш прыгожых словаў, паабяцаць, як магчыма, значыць, вось уся гэтая такая рыторыка і паказаць, што Лукашенко абаронца жанчын, што гэта жаночы прэзідэнт і гэтак далей, але вось давайте паглядзім, што з гэтага выйшла. Цікава таксама, што вось вы як бы зараз яго працытавалі, але там троху недакладна, ён сказаў, значыць, так, што ён чытае TikTok. Гэта не ведаю, ці гэта вось такая памылка была, але мы ўсе ведаем, што чытаць TikTok немагчыма, гэта менавіта відэаканал камунікацыі, але так мы атрымалі менавіта вось прыклады жанчын, беларускіх жанчын, якія звярнуліся да Лукашэнкі са сваімі асабістымі праблемамі, асабістымі просьбамі, і, як ім казалася, яны зрабілі ўсё правільна. Значыць, там, здаецца, два былі самых рэзанансных выпадка. Першы, калі вось настаўніца мінскай школы звярнулася да Лукашэнкі, што вось яна прайшла праз такі складаны развод, і як бы, яна лічыць, што маёмасць несправядліва падзялілі, што там муж былы пайшоў, як яна сказала, увесь упакаваны, а яна засталася з даўгамі, з дзіцём, з іпатэкай і гэтак далей. І вось як гэты быў зварот пабудаваны. Яна гаворыць пра тое, што вось яна звяртаецца да бацькі, яна звяртаецца да паважанага Александра Рыгоравіча, а вось яна жанчына, яна настаўніца, яна маці, і што яшчэ вельмі так мяне рызанула, гэтага недастаткова. Вельмі важна, што яна чаліня ўсіх праўладных арганізацый. Вось як быццам таго, што яна настаўніца, яна маці, яна грамадзянка, гэтага як бы недастаткова. А вось тое, што значыць яна ўваходзіць у прафсаюз, у Белую Русь, уваходзіць у гэты жаночы саюз жанчын, вось гэта вельмі важна падкрэсліць, бо яна як бы паказвае сваю лаяльнасць, і вось, значыць, тады яе просьба легітымна. І вось, незразумела зусім, мы жывем у 2026 годзе, і настаўніца мінскай школы, здаецца, як бы адукаваны чалавек, але яна як бы не звяртае ўвагі на тое, што існуюць законы, існуе суд, існуюць вось гэтыя інстытуты, якія на самой справе павінны быць на яе баку, бо вось так павінен працаваць закон. Але для яе гэта з яе досведу яна разумее, што гэта не галоўнае, што гэта не працуе ў беларускай дзяржаве. Вот я і хацеў сказаць, яна ж разумны чалавек, настаўніца, яна ведае, што часам не да законаў заўсёды,
что суд не працуе так як трэба. Калі ў 20-м годзе згадзіліся на тое, што часам не да законаў, так ну на самой справе чаго як бы чакаць, што зараз яны будуць. І вось толькі калі яна наўпрост звяртаецца да кіраўніка дзяржавы, ну тады гэта можа спрацаваць. Але гэта ну вось як бы ну зусім такая персанальная, сямейная справа, як бы ну калі ўжо з такімі справамі жанчыны вымушаны, грамадзянкі вымушаны звяртацца да Лукашэнкі, вось мне здаецца, гэта вельмі добры прыклад, як на самой справе зараз працуе беларуская дзяржава, і вось праз такія як быццам бы сацыяльныя пытанні, там гендерныя пытанні, вельмі добра бачна, як працуе палітычная сістэма у Беларусі. Ну, яна не працуе, і менавіта вось Лукашенко, бацька, мужчына, абаронца, ён можа штосьці як бы дапамагчы. Але гэта, мне здаецца, яшчэ быў такі вось першая ластаўка. Вельмі цікавы другі прыклад, калі журналістка са Спутніка таксама звярнулася да Лукашэнкі, у яе была, значыць, сітуацыя такая, што яе сын вучыцца ў расійскім ВНУ, і, значыць, па беларускіх законах атрымліваецца, што ён не мае права на тэрміноўку ад арміі, і як бы зараз ён ужо укланіст, ён уже там амаль злачынца, ужо там крымінальная справа і гэтак далей. Ну, яна звяртае ўвагу, што як гэта, значыць, мой сын вучыцца ў брацкай Расіі, што, значыць, ён не пайшоў у гэтай заходнія ВНУ, бо мы разумеем, дзе нашы, значыць, сябры, дзе нашы ворагі. Ну, як так атрымліваецца, што, вось, значыць, гэты хлопец такі перспектыўны інжынер, ён жа хоча служыць, але хоча спачатку закончыць ВНУ, но вось як так атрымліваецца, што значыць, ну зараз ён ужо як бы там амаль у крымінальным пошуку. І яна робіць гэты, мне здаецца, 7 сакавіка на наступны дзень, 8 сакавіка у савецкай Беларусі калонка мукавозчыка. 8 сакавіка, дзе ён, значыць, разносіць у пуху і прах гэтую жанчыну. Святочны артыкул такі. Значыць, не тое, што нават ён там яе крытыкуе, гэта, мне здаецца, мяккае слово. Ён там зневажае яе, ён там абесцэньвае усе там яе, значыць, перажыванні, яе там інтарэсы і гэтак далей. І як ён гэта робіць? Таксама, вось, калі піша, сама гэта жанчына пісала, не пісала, звярталася ў сваім відэа, таксама было цікава. Яна, значыць, гаварыла пра то, што я звяртаюся да вас, Александр Рыгорович, як маці. Бо гэта, здаецца, сёння адзіная рамка, у якой жанчына ў Беларусі можа звяртацца вось да кіраўніка, да значыць, органаў прыняцця рашэння і гэтак далей. То есть яна звярталася не як грамадзянка, не як там спецыялістка, а вось менавіта як маці, і гэта як быццам адзіная рамка, у якой яшчэ яна можа звяртацца. Але што зрабіў мукавозчык? Ён там называў яе мамкай, ён называў яе, значыць, мамкай дэзертыра, ён гаварыў пра яе сынулю, які не хоча служыць. І вось, ну вось, выкарыстоўваў такі прыём, як інфантылізацыя. Як бы рабіў з гэтай жанчыны, яна, ну, як бы выступала як вось суб'ектка, як абаронца там правоў інтарэсаў свайго сына. Ён зрабіў з яе мамку, вось так ён яе называў. Яшчэ раз, мамку за дэзертыра, то есть і як бы, ну, і пісаў я, што ты, значыць, са сваімі жалабамі, са сваімі, значыць, клікушаствам, і там іншыя словы, не буду іх уже паўтараць, но як бы, як ты можаш, значыць, звяртацца да кіраўніка дзяржавы вось такімі просьбамі. І глядзіце, які парадокс атрымліваецца. Менавіта Лукашенко на ўсю краіну звярнуўся да жанчын, што калі ласка, калі у вас ёсць нейкія праблемы, звяртайцеся. І вось калі жанчыны пачалі гэта рабіць, яны атрымалі такі адлуп ад прапагандыстаў, ну, што паказвае, што жанчыны могуць голасна гаварыць толькі калі яны
калі яны падтрымліваюць уладу, калі яны хваляць уладу, калі яны дзякуюць уладзе, а калі у іх нават не крытыка, а вось нейкія такія праблемныя пытанні, калі яны як бы не тое, што крытыкуюць саму як бы сістэму, а гавораць, што вось паглядзіце, у гэтай сістэме вось гэта не працуе, з гэтым трэба разабрацца, но вось задаюць такія не вельмі прыемныя пытанні для улады. Нават гэта ўжо немагчыма. Ужо гэта жанчыны не павінны рабіць. Ужо, значыць, гэта грамадзянкі не павінны рабіць. І яшчэ, можа, такі вось маленькі хачу падкрэсліць момант. Вось мы зараз гаварым пра жанчын, але ў гэтым другім выпадку паказальна, як мукавозчык гаворыць пра вось гэтага сына студэнта. Ён гаворыць, а не важна, што ён там студэнт, што ён там хоча вучыцца, што ён там будучы інжынер. А у нас жа вайна з Захадам, у нас жа саюзная дзяржава ваюе з Захадам, і галоўная функцыя мужчыны гэта як бы быць салдатам. Таму вось гэтыя гендерныя нормы пра тое, што вось жанчын гэта, а вось мужчыны гэта перш за ўсё салдаты дзяржавы, яна таксама вельмі выразна прагучала. І вось на такіх, яшчэ раз, здаецца, такіх, можа, нават дробязных пытаннях, такіх пытаннях персанальных, пытаннях як быццам не палітычных, вельмі добра можна зразумець, у якой дзяржаве зараз, якая дзяржава зараз Беларусь. Ну так, вось просто Джек піша, што он, в сэнсе, гэты хлопец адкасіў ад арміі, мукавозчык просто прав. Мукавозчык, безумоўна, не правы у тым сэнсе, як ён гэта ўсё как бы падае, з якой рыторыкай і ўсё астатняе. Калі браць сухі факт, я так разумею, па заканадаўстве, вот гэтая саюзная дзяржава, агульная вот этот простора, там, что мы там можем спокойно там вучыцца, лячыцца и все стать нібыта, насамрэч у законодаўстве не прописано, и гэтай адтэрміноўкі по законе нема. То бок ты, як поступаешь у беларускі ВНУ, ты атрымліваешь эту адтэрміноўку, а гэта там у законе не прописано. То бок формально ён сапраўды парушыў, і яна звяртаецца, наколькі я там памятаю, що ж у нас такая засаюзная дзяржава, калі вот гэтыя нормы не прапісаныя, ідзе ж наша агульная прастора. І гэта важнае, дарэчы, пытанне, што за фігню мы там столькі гадоў будуем, которая, оказывается, не працуе. Але вот как бы с формального пункту гледжання, да, можа быць і правы мукавозчык, там што указ, з другога боку, безумоўна, тое, як гэта падаецца у стылі гэтых азаронкаў мукавозчыкаў, гэта, безумоўна, я нават не ведаю, вам лепей бачна патлумачыць, як это ўсё. Я з гэтым згодная, але я б звярнула бы ўвагу. Вось яшчэ раз, гэта ж не быў крытычны выступ гэтай жанчыны. Яна звярнула ўвагу на тое, што ёсць праблема. І ў яе вельмі там шмат было гэтага і ідэалагічнага абаснавання. Што вось яшчэ раз, што мой сын не пайшоў вучыцца на захад. Што для нас гэта непрымальна, што мы выбралі брацкую Расію, што мы ж саюзная дзяржава. Но яна ж сама працуе ў спутніку, гэта расійская агенцыя інфармацыйная, як бы здавалася, вось як бы ўсё гэта павінна працаваць на карысць грамадзян абедзвюх дзяржаў, а гэта не працуе, і яна ставіць пытанне перад дзяржавай. Яна нават не гаворыць, што паглядзіце, значыць, што вы ўсё няправільна робіце. Яна паказвае, што ёсць пытанне, давайце яго вырашаць. Але нават гэта як бы не дазволена сёння. Не дазволена, гэта нельга. Вось можна у голас гаварыць толькі калі ты хваліш, калі ты дзякуеш і калі ты, значыць, вось хлопаеш у ладошы. Тады можна, а калі ты нават задаеш непрымальныя пытанні, ужо нельга. І вось як бы атрымліваецца, што спачатку вось гэта патрыархальная сістэма, што жанчына, значыць, яна сама абараніць сябе не можа, там ні ў судзе, ні ў нейкіх іншых інстытутах, яна вымушана звяртацца да моцнага мужчыны, да кіраўніка дзяржавы,
дзяржавы, калі яна звяртаецца, яна ад вось гэтых прапагандыстаў атрымлівае атлуп, што куды ты лезеш, ты парушаеш, ты не ведаеш, што ты, значыць, робіш, ты не права. Ну і пра якую як бы дзяржаву для жанчын і год жанчын можна гаварыць. Але вось гэты то бок атрымліваецца, што гэты зварот Лукашэнкі да жанчынаў, звяртайцеся да мяне праз TikTok, я яго чытаю, считываю, відаць, гэта, ну как бы што, просто гульня на публіку. Ці з іншага боку, вот я зараз так падумаў, з іншага боку, а як жа ж зараз якія открываются магчымасці, вот поверили жанчыны Лукашенко, пачалі со сваімі болямі, крыўдамі там ці просьбамі да яго звяртацца. А тут на табе мукавозчыкі сядзяць, адсочваюць, артыкулы пішуць, ганарары ідуць, а тут яшчэ подцягваюцца следчыя з камітэта. О, сейчас мы тут знойдзем якую-нибудь крамолу, паклёп на дзяржаву, на прэзідэнта там ці яшчэ што-небудзь. Зорачкі капаюць. Усім добра, акрамя жанчын. Так і ёсць. Гэта ж не першы выпадак. Гэта вось менавіта перад 8 сакавіка мы сабралі, а да гэтага ж таксама вось жанчыны, напрыклад, пишуць, паказваюць, якая сітуацыя ў паліклінікі, калі яны не могуць там узяць талончык да урача, калі там у школах нейкая сітуацыя, і што атрымліваецца, потым гэтыя людзі, якія як бы падымаюць праблему, яны атрымліваюць па шапцы. Менавіта ў іх праблемы. Там же нават мы ведаем, там хтосьці, значыць, і як бы адміністрацыйныя, значыць, правапарушэнні былі і гэтак далей. А я б яшчэ на што звярнула увагу, а раней людзі шлі з гэтымі праблемамі ў сродкі масавай інфармацыі. І менавіта як бы чакалі, што сродкі масавай інфармацыі паднімуць гэтую праблему, і праблема будзе выправена. І гэта ж, ну, як бы і досвед нават і Савецкага Саюза. І да 20-го года таксама так было. А цяпер вось звярніце ўвагу, вось я ўжо менавіта як медыэкспертка гавару, а ніхто зараз з беларусак не ідзе ў сродкі масавай інфармацыі. Бо разумее, што яны наогул перасталі выконваць вось гэтую функцыю актуалізацыі праблем, дапамогі вырашэння гэтых сацыяльных праблем, бо яны разумеюць, што зараз сродкі масавай інфармацыі не пра людзей увогуле. Гэта вось такія прапагандысцкія інструменты, якія абслугоўваюць дзяржаву, сістэму, а ні ў якім разе не дапамогуць людзям. І таму вось так зараз людзі праз TikTok, праз Threads, праз YouTube, ну як бы вось выносяць свае праблемы, але, на жаль, ну, вось прыкладаў, каб яны былі вырашаны значна менш, чым вось такіх, як вы зараз назвалі. Ну так, тому что вырашаць і ўздымаць нейкія, указваць на нейкія праблемы можа толькі Лукашенко, прыедзе віламі пакапаецца ў гноі, знойдзе там праблему і тады кідаюцца ўсе вырашаць. У лепшым выпадку Качанова, якая скасплеіць Лукашенку, паедзе па тых же самых слядах, ну іншай раённы просто, і тое ж самае, о тады да. А ўсе астатнія гэта атрымліваецца как бы адразу свора так самых мукавозчыкаў накідваецца і пачынае ганьбіць. Ну і вось тое, што гэта на 8 сакавіка, ну гэта было, мне здаецца, вельмі паказальна, што вось як адрозніваюцца прыгожыя словы пра год жанчыны і пра тое, што Беларусь такая добрая краіна менавіта для жанчын, вось з рэальнай сітуацыі, ну і вось менавіта атрымаць такі падарунак на 8 сакавіка, вось такі разгромны артыкул, дзе цябе змяшалі з зямлёй, а да гэтага ты, значыць, расказвала, якая ты лаяльная грамадзянка. Ну, як бы... Ну, аўтарытарныя сістэмы тым і адзначаюцца, што яны любяць пажыраць сваіх дзяцей, так званых, ідэалагічных найперш. Але таксама напярэдадні 8 сакавіка прапаганда разганяла пра гэты гуманны, гуманітарны жэст, які быў зроблены Лукашенко, вызваленыя там 18 вязняў, з іх 15 па палітычных нагодах былі за краты кінуты, з гэтых 18 11 жанчын, на ўсё это адмыслова звярталася ўвагу, з гэтых 11 жанчынаў, адна на вялікім тэрміне цяжарнасці, другая мае дзіця інваліда.
і ура, які маладзец Лукашенко, напярэдадні 8 сакавіка, такі гуманны, ну амаль як і мені, ну трошку інакш. Але ні ў кого не ўзнікла пытанне, а ці месца жанчыне на вялікім тэрміне цяжарнасці за кратамі і ўвогуле ці месца маці, дзіцяці, інваліда, за якім пастаянна трэба дагляд таксама за кратамі. Ну, калі, конечно, яна там не масавая забойца якая-нибудь. Я с вами згодна, я яшчэ працягну гэту тэму, што напярэдадні 8 сакавіка вясна падлічыла, што зараз за кратамі знаходзяцца 164 жанчыны палітзняволеныя. 164, але гэта толькі тыя, пра каго ведаюць, хто ў гэтых спісках, іх можа быць яшчэ, зразумела, значна больш. І на самой справе нікога, ну, напрыклад, з гучных імён жанчын нікога не вызвалілі перад 8 сакавіка. Лічбы, якія вы прывялі таксама, вось мы ж не ведаем ніводнага прозвішча гэтых жанчын. І хутчэй за ўсё я згодная, што гэта хутчэй за ўсё былі людзі, якія адбывалі хатнюю хімію. Бо калі б, ну, на самой справе была бы жанчына ў калоніі на вялікім сроке цяжарнасці, ну, як бы усе гэта б ведалі, гэта ж, ну, як бы немагчыма схаваць. І гэта хутчэй за ўсё былі людзі, якія нават не былі вось за кратамі. Але гэта падаецца вось як такі гуманны жэст. Ну, не ведаю, гэта нейкая такая двайная мараль, калі з аднаго боку вось мы ведаем, як яно на самой справе, а той бок, як бы нічога не саромеючыся, ну, называе белае чорным і чорнае белым, ну, як бы прасоўвае нейкую зусім не адпавядаючую рэальнасці карціну свету. Але мне здаецца, яшчэ раз, тут не трэба быць, не ведаю, там, спецыялістамі ў гендерных пытаннях, альбо там спецыялістамі у крытычным мысленні, там вельмі медыа пісьменнымі і гэтак далей. Трэба проста быць грамадзянамі сваёй краіны, цікавіцца, што адбываецца ў тваёй краіне, і ты тады разумееш, вось дзе рэальнасць, а дзе табе як бы, ну, цябе падманваюць вось бессаромна, называюць вось чорнае белым. Ну і так вельмі, ну, вельмі жаль людзей, якія вымушаны жыць вось у такой рэальнасці. Але яшчэ раз, ніякага гуманізму нават напярэдадні 8 сакавіка, ну, хаця б, ну, нейкіх, хаця б, ну, не вельмі вялікіх, але ўсё ж такі рэальных гуманістычных дзеянняў іх не было. Давайте ўжо, калі мы так падышлі да 8 сакавіка, ну, в сэнсе, да тэмы, само 8 сакавіка ўжо мінула, але хацелася б просто абмеркаваць, таму што ізноўку ў чарговы раз узнімаюцца дыскусіі з нагоды гэтага дня. Там з 23 лютым ўсё зразумела. Святкую, не святкую, ўсё, до свидания, говорится. А тут пачынаюцца нейкія разборкі. Наколькі там правільна, наколькі неправільна, гэта можна, гэта не можна і гэтак далей. Значэнне гэтай даты вот на сёння, наколькі яно змянілася, не змянілася, наколькі ўвогуле актуальна, не актуальна, што яно вот гэты дзень азначае, на ваш погляд? Актуальна, дакладна, і я думаю, што змянілася, менавіта мы вяртаемся да таго, што было закладзена ў падмурак гэтай даты. Мы звяртаемся да таго сэнсу, які быў як бы з самага пачатку, бо гэта не свята, гэтая дата стала святам у позні савецкі перыяд, наколькі я памятаю, нават выходны дзень 8 сакавіка стала толькі з 1965 года. Да гэтага як бы была сама дата, але гэта, ну, не было свята, не быў выходны дзень, але вось менавіта ў гэты позні савецкі перыяд, калі сапраўдны сэнс гэтай даты, ну, быў цалкам зменены, і гэта стал такі рытуал, гэта імітацыя, вось толькі тады гэта сталі называць вось святам, не ведаю, усмешак, пяшчоты,
красоты, вясны, прыгажосці і гэтак далей. Але калі гэта з'явілася больш чым 100 гадоў таму, гэта не было ніякім святам усмешак, пяшчоты і гэтак далей. Гэта дзень барацьбы за правы жанчын. Гэта міжнародны дзень жанчын, гэта дзень салідарнасці з барацьбой жанчын за свае правы. І як я бачу, вось менавіта у апошнія годы, пасля 20-го года гэта вельмі бачна, пасля, напэўна, 23-го года, бо вось мы з вами таксама гэта абмяркоўвалі. У 23-м годзе, вось перад 8 сакавіка, была забіта беларуская Ліза, вось была згвалтавана, забіта, і гэта, мне здаецца, дало такі вельмі такі важны штуршок для таго, каб хутка развітацца з тымі вось традыцыяналісцкімі поглядамі на гэта свята. І вось 23, 24, 25 у гэтым годзе гэта было вельмі заўважна вось менавіта у дыаспары, у прадэмакратычнай часткі грамадства. Як я бачу, большая частка людзей менавіта вяртаюцца да вось гэтага пачатковага сэнса, што гэта дзень пра правы жанчын, пра магчымасці для жанчын і пра роўнасць. Наогул, што як бы людзі павінны мець роўныя правы і магчымасці, і жанчыны як вялікая сацыяльная група не павінны быць выключэннем. Яны павінны мець тыя самыя правы і магчымасці, як і мужчыны. І вось менавіта ў гэтым сэнс гэтай даты. І як вот я бачыла, якія мерапрыемствы былі. Я маю на ўвазе і ў Польшы, якія ладзілі польскія жанчыны, і якія перш за ўсё ладзілі беларускія жанчыны, якія жывуць і ў Польшы, і ў Літве, і ў Германіі, ў іншых краінах. Гэта былі менавіта офлайн і онлайн сустрэчы, варкшопы, семінары, абмеркаванні, там літаратурныя чытанні. Вось менавіта пра як бы социуму, якім мы живем, пра культуру, як распазнаць дыскрымінацыю, як распазнаць аб'юз, як, значыць, змагацца за свае правы. Бо яшчэ раз гэта пра тое, што жанчыны патрабуюць таго ж самага набору правоў і магчымасцяў, які ёсць у мужской часткі насельніцтва. Менавіта пра гэты дзень. Спадарыня Ірына, але так склалася, што зараз нашае беларускае грамадства ўсё падзеленае, умоўна кажучы, на две часткі, не роўныя, але на две часткі. Беларусь, безумоўна, і дыаспары. Вялікія дыаспары, але тым не менш гэта нейкі пэўны падзел. Ёсць розніца, як адзначалася, у чым увогуле бачанне гэтага дня адрозніваецца Беларусі і дыаспары. Ёсць, канешне, розніца ёсць, але я б сказала бы, што тут трэба адрозніваць, як, напрыклад, беларускія беларусы святкуюць гэты дзень у Беларусі і як дзяржава яго падае. Давайте, можа, спачатку з дзяржавы. Як бы для беларускай дзяржавы нічога як бы новага і цікавага не было. Гэта было вось такое класічнае рытуалізаванае свята, дзе шмат гаварылі прыгожых словаў, шмат дзякавалі жанчынам за ўсё тое, што яны робяць, абяцалі, што, значыць, заўсёды жанчынам будзе добра, і, значыць, мужчыны абаронцы жанчын, і, значыць, як немагчыма увогуле без жанчын, без іх усмешак, як жанчыны натхняюць мужчын на подзвігі, і як гэта добра. Калі шчыра, як бы адсюль гэта не ўспрымаецца наогул, таму што ты разумееш, і мы з гэтага пачалі як бы нашу сённяшнюю гутарку, што гэта ўсё толькі рытуал, гэта прыгожыя словы, якія ні ў якім разе не рэалізуюцца ў рэчаіснасці. Таму, як бы, можа, нават мяне пыталі, а вось зусім ужо нельга дарыць кветкі. Можа, як бы кветкі можна дарыць, але як бы дакладна галоўны сэнс не ў кветках.
выпадках. Галоўны сэнс вось яшчэ раз у гэтых правах і магчымасцях. І вось мы бачым, што у беларускіх жанчын няма магчымасцяў, няма правоў. Вось таксама цікава. Таксама часта пытаюць, што няўжо у беларускіх жанчын няма правоў. Ну, з аднаго боку, канешне, некаторыя частка правоў есть. Ну, напрыклад, там, не ведаю, у параўнанні з жанчынамі Афганістану альбо Ірану, но так, у беларускіх жанчын ёсць правы. Але вось нават на вось гэтых прыкладах, з якіх мы пачыналі нашу сённяшнюю гаворку, мы бачым, што няма магчымасці для рэалізацыі гэтых правоў. Вось гэтыя жанчыны ж нічога як бы не хацелі для сябе сверх. Яны хацелі, каб дзейнічалі законы, каб, значыць, законы іх абаранялі. А нічога гэтага не было. Таму вось вельмі важна звяртаць увагу не толькі на тое, ці ёсць у жанчын альбо там у іншай сацыяльнай групы правы. Вельмі важна глядзець, а ці ёсць магчымасці для іх рэалізацыі. І вось у Беларусі дакладна няма. І глядзіце яшчэ, які як бы цікавы парадокс. Беларускія жанчыны добра адукаваныя. Беларускія жанчыны шмат працуюць. І нават там частка робяць кар'еру. Але беларускіх жанчын няма на ўзроўні прыняцця рашэнняў. Бо яшчэ раз, шмат працаваць і прымаць рашэнні – гэта розныя рэчы. Вось мы таксама з вами часта падкрэсліваем, што в выканаўчай уладзе амаль няма жанчын. Вось там, дзе ёсць сапраўдныя рэсурсы. Няма жанчын на ўзроўні кіраўніцтвам буйнымі арганізацыямі, прадпрыемствамі і гэтак далей. Таму, калі вось беларуская дзяржава гаворыць, а паглядзіце, якія адукаваныя беларускія жанчыны, як яны добра працуюць, гэта яшчэ як бы не гарантыя таго, што гэтым жанчынам добра. Яны могуць шмат працаваць, яны могуць быць добра адукаваныя, але яны не могуць самі нават вырашаць свае праблемы. Няма палітычных правоў, няма прадстаўніцтва жаночага. І той жа самы Беларускі саюз жанчын. Глядзіце, як цікава, а чаму, напрыклад, ні адна, ні другая з гэтых жанчын не звярнуліся вось у Беларускі саюз жанчын? Хай бы ён бы іх абараніў, і як бы ён ім дапамог вырашыць вось гэтыя праблемы. Не, яны таксама разумеюць, што гэтыя арганізацыі ім не дапамогуць. Вы ще сказали, у прафсаюз афіцыйны пайсці вярнуцца. Перш за ўсё, як бы тое, што павінна працаваць. І вось глядзіце, як атрымліваецца, што як быццам інстытуты ёсць, але яны не працуюць менавіта на карысць канкрэтных людзей. Яны альбо робяць функцыю імітацыі, што паглядзіце, мы ж як бы дэмакратычная краіна, альбо яны працуюць менавіта для ўлады, для сістэмы. Затое збіраюць там пэўныя унёскі. За гэтыя унёскі у тым ліку жывуць гэтыя чыноўнікі, якія ў гэтай сістэме працуюць, і как бы усе задаволеныя, апроч тых, чые правы яны мусілі бы абараняць. Да, потым вось кіраўніца гэтага беларускага саюза жанчын Ольга Шпілеўская будзе гаварыць, а да нас не прыходзяць жанчыны з праблемамі хатняга гвалту. Значыць, ніякага хатняга гвалту ў Беларусі няма. Вось да вас не прыходзяць нават з такімі праблемамі жанчыны. З іншага боку, лагічна, раз не прыходзіць, значыць, няма. Да, вы галоўная арганізацыя жаночая, да вас не прыходзяць, значыць, праблем няма. Тады, значыць, а што вы за арганізацыю? Усё ж такі давайте зададзім правільнае пытанне. Для чаго тады вы? Вось для дэкарацыі? Затое яны могуць нармальна па гэтым пытанні справаздачыцца таму ж самому Лукашенку і расказваць пра тое, што няма ж хатняга гвалта, ніхто ж не прыходзіць, все нормально. Безумоўна, і нават няма праблемаў пры раздзеле маёмасці, і вось няма гэтага для студэнтаў саюзнай дзяржавы, ніякіх праблемаў няма. З іншага боку, как бы наконт этой саюзнай дзяржавы, можа яна як суслік? Насамрэч-то і няма. Звярніце, яшчэ вось што цікава, яна ж гэтая вось жанчына, у якой сын студэнт, яна ж працуе менавіта ў спутніку, у расійскім інфармацыйным агенцтве. Чаго ж ты, можа, пра спутнік не хочаш падняць гэтае пытанне і вырашыць? Вось у вас жа задача, у тым ліку працаваць. Да, яна ж магла матэрыял зрабіць на гэта, як журналістка, задаць пытанне чыноўнікам ад той жа... гэтую сацыяльную праблему. З расійскага боку, з беларускага боку, как бы...
Ну вось гэта паказвае, для чаго зараз існуюць сродкі масавай інфармацыі ў Беларусі. Не для вырашэння рэальных, нават сацыяльных пытанняў. Ну, скажем, Саўбелія вядома для чаго існуе, каб была пляцоўка для мукавозчыка плявузгаць на, як ён кажа, збеглых. Ну і на сваіх таксама, які няправільна сябе паводзяць. Ну, якія яшчэ не збеглі. Дарэчы, вот это самае, я ўсё чакаў, калі ж яно будзе. Але вот трыгернула пры вашых словах, што змаганне за роўныя правы жанчынаў і ўсё астатняе. Антон Берна піша: давайте ближе к делу. Каких конкретно прав нету у женщин, которые есть у мужчин? Потом, послухавши троху вас, пишет: так, пытаюсь разобраться. Получается, права все есть, нету только магчымасцяў. Перш за ўсё, на самой справе няма магчымасцяў, правы есть, але не ўсе. Вось, напрыклад, у мінулы раз мы с вами шмат гаварылі пра спіс забароненых прафесій. Калі ёсць спіс забароненых прафесій для жанчын, гэта ўжо паказвае, што права на працу для жанчын такое лімітаванае. Яно дзейнічае не ў поўным аб'ёме. Яно як бы ёсць, але вось не ў такім аб'ёме, як для мужчын. І вось такіх прыкладаў можна як бы яшчэ прывесці. Але, канешне, калі гаварыць там у параўнанні з жанчынамі Афганістану, ну, дзякуй Богу, у беларускіх жанчын больш правоў. Я б яшчэ хацеў бы... А яшчэ, можа, калі ласка, яшчэ раз пра магчымасці. Вось, калі ёсць правы, ну, як бы гэта на самой справе лёгка памерыць. Вось там ёсць закон адпаведны альбо няма. Сказана ў Канстытуцыі там нейкая дыскрымінацыйная норма, альбо яе няма. Прывяду такі прыклад. А вось, напрыклад, права на бяспеку. Ну, здаецца, яно ёсць як бы у беларускіх жанчын. Але закона о профілактыцы гендерна абумоўленага гвалту няма. І гэта значыць, што абстрактна гэта права як бы ёсць, а на самой справе яго няма. І вось, ну, здаецца, што любая нармальная краіна, калі аб'яўляе год жанчын і напярэдадні 8 сакавіка, ну, першае, што на самой справе павінна была б зрабіць, усё ж такі прыняць закон о профілактыцы гендерна абумоўленага гвалту, каб жанчыны, ну, жылі бяспечна. Але нават гэтае права яно не працуе. На завяршэнне, ўсё ж таки цікава параўнаць, з якімі пасыламі выходзілі на 8 сакавіка пэўныя прадстаўнікі там той же самы Лукашенко, тая ж самая вось Ціхановская, можа быць іншыя стэкхолдеры, вот каго б вы адзначылі і каго б параўналі? Ну, самы яскравы прыклад, згодная с вами, это звароты Лукашэнкі і Ціхановскай. Гэта як звычайна два розных звароты, і там два розных света опісваюцца. Ну, у Лукашэнкі гэта настолькі традыцыяналісцкі зварот, што, ну, гэта нават не цікава. Там вось пра гэтыя усмешкі, пра натхненне, пра тое, што жанчыны падстаўляюць сваё плячо, і таму мужчыны вельмі ім удзячныя. Ну, гэта нават, ну, не ведаю, нават, здаецца, у 70-е гады 20-го стагоддзя ўсё ж такі пісалі штосьці больш арыгінальнае, больш сучаснае, больш прагрэсіўнае і гэтак далей. Гэта нават, мне здаецца, не з маладосці Лукашэнкі, а недзе там яшчэ далей. А Святлана Ціхановская, яна менавіта звяртаецца да жанчын як да суб'ектак. Вось, што вельмі важна, мала ж, ну, гаварыць жанчынам там добрыя словы, там нейкія кампліменты, і наогул як бы не ў гэтым галоўнае. Напэўна, галоўнае ў тым, як вось я там нейкая палітычная сіла, альбо дзяржава ўспрымае жанчын, альбо яна ўспрымае іх як паўнавартасных суб'ектак, як грамадзянак, як людзей, якія самі будуць вырашаць свой лёс і лёс дзяржавы, альбо з такой вот патэрналісцкай пазіцыі, што мы вам дапаможам, мы вас там абаронім, мы вам там, значыць, вось гэта штосьці дадзім, а вы нам за гэта будзеце ўдзячныя.
Вось мне здаецца, у гэтым самая галоўная розніца паміж вось дзяржавай і як бы пра дэмакратычнай супольнасцю. І можа яшчэ такі момант скажу, вось калі вы мяне пыталі, у чым розніца, я больш гаварыла пра дзяржаву, але я гляджу, як людзі, якія ў Беларусі, ну як бы адзначаюць гэтую дату. Па-рознаму адзначаюць, але я таксама бачу вось гэтыя зрухі. Вельмі шмат жанчын цудоўна разумеюць, што ну ім не хочацца раз у год вось чуць гэтыя прыгожыя словы, а 364 астатніх дні ўсё на сябе як бы несці і за ўсё адказваць і не мець ніякай волі, ніякай суб'ектнасці, ніякіх рэсурсаў. Гэта было вельмі як бы паказальна. Шмат жанчыны ў Беларусі як бы хацелі бы больш такіх сучасных падыходаў, хацелі бы менавіта правоў і магчымасцяў іх рэалізацыі, каб яны маглі будаваць кар'еру, каб не было гэтай шкляной столі, каб хатнія абавязкі былі размеркаваны паміж імі, іх партнёрамі значна больш раўнамерна, значна больш справядліва. Пра тое, што як бы проста жанчыны хочуць самі вырашаць свой лёс, не хочуць, каб ім навязвалі вось тое, што робіць беларуская дзяржава зараз. Вось гэтыя уяўленні пра правільную жанчыну. Вось як бы беларускія жанчыны хочуць самі вырашаць, якімі яны будуць. І было шмат пра ролевыя мадэлі, пра жанчын, якія натхнялі. І у тым же Трэц гэта было. І як бы вось гэта радуе і паказвае, што як бы хай там прапаганда колькі хоча пытаецца нас падзяліць, але на вельмі шмат пытанняў мы агульна глядзім. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба на сёння развітвацца. Тым не менш мы будзем працягваць глядзець на гэты свет, на гэты сусвет праз гендерную лінзу і адукоўваць, ну і я разам з вами з усімі. Дзякуй яшчэ раз, Ірына Сідорская. Подписывайтесь на YouTube, на наш YouTube канал, і не забывайте подписаться на телеграм-канал спадарыні Ірыны у бок адмінстрыма. Спасылочка ёсць у нас тут у опісанні да гэтага стрыма, так что заходзьце, адукоўвайцеся, ну а можа самі што-небудзь потым нам у каментарах падкажаце цікавага. Да сустрэчы, жыве Беларусь.